Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікова. І ў нас сёння вельмі незвычайны эфір. Мы сёння даведаемся у нашых гасцей, як гэта быць беларускамоўным дзіцем у Беларусі. І вось нашы сённяшнія госці гэта 7гадовая Міра разам са сваёй мамай Настай Чарновай. Прывітанне. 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 І Ева, ёй 9 гадоў, разам са сваёй мамай Верай Дзядок. Прывітанне і вам. Прывітанне. Прывітанне. Дзяўчынкі, як у вас увогуле справы? Што вы сёння рабілі? Я сёння рабіла... я спачатку пайшла умывацца і чысціць зубы, а пасля пайшла сніданкаць аўсянкай. А потым прыехала да нас? Да. Класна. А ты, Ева, чым сёння займалася? Я сёння хадзіла ў школу, і вучылася і прыйшла да вас. А якія ў цябе сёння прадметы былі? Матэматыка, музыка, беларуская літаратура, беларуская мова і ўсё. І ўсё. Колькі ўсяго беларускага ў цябе было? Як вось вы лічыце сябе асаблівымі дзецьмі, таму што вы беларускамоўныя дзеці? Іх жа не вельмі шмат у Беларусі? Я сябе адчуваю беларускім дзіцёнкам. А што такое быць беларускім дзіцёнкам? Быць беларускім дзіцёнкам – гэта значыць любіць і паважаць нашу краіну. А ты, Ева, лічыш сябе незвычайнай менавіта ў тым, што ты беларускамоўнае дзіця? Не ведаю, напэўна, так. А шмат дзяцей у вашай школе, у гімназіі нумар 23, у якой ты вучышся, размаўляюць увесь час па-беларуску? Дзесьці палова нашага класа беларускамоўная, палова рускамоўная. А якія ў вас стасункі з тымі, хто размаўляе на рускай мове? Ці даводзіцца вам часам перакладаць нешта з адной мовы на іншую? Так, часам даводзіцца. Настаўніца нешта кажа, яны не разумеюць, часам даводзіцца перакладаць. А табе даводзіцца перакладаць? Да, я кожны урок там, дзе Беларусь, связано, я отказываю, потому что никто не разумеешь. Я одна, кто по-белорусски в классе размовляет. Ты одна? Ты вучишься ў 14-й гімназіі. І колькі вас дзяцей у класе? 24. 24 з 24 дзяцей одна толькі Міра размаўляе по-беларуску? Да, только я размовляю по-белорусски, потому что никто, все остальные размовляют, на жаль, по-русски. Відаць, цябе настаўніца вельмі любіць. Ты это памочніца? Я бываю, ёй дапамагаю. Вы увогуле знаёмыя паміж сабой, так? Вы пазнаёміліся ў садку некалі? Да. У беларускамоўным? Да. Так. Што гэта быў за садок? Это было 114 садок. 314 садок. 314 Пераблытова. І вы там былі разам у адной групе? Так, у адной групе мы былі. І там усе дзеці таксама размаўлялі па-беларуску? Не ўсе. Не ўсе. Але шмат? Не, толькі Стася, Ева, я і больш я не памятаю. І Васіль. А выкладчыцы, выхавацелькі з вамі таксама па-беларуску размаўлялі? Не, на руску. Ага. У нас быў не беларускі садок. Не, Мірка, у вас быў беларускі садок. Грамчэй, Наста, калі ласка, распавядзіце тады пра гэты самы садок. Насамрэч, гэта была беларускамоўная група, але Мірушка туды толькі 1 год хадзіла, і там па-беларуску з імі размаўлялі. Я не памятаю такое. Яны проста патрапілі крыху іншы час, таму што Ева на 2 гады старэйшая. Гэта групка рознаўзроставая дзетак. Вось у той час, калі Ева вучылася, там амаль усе дзеці былі беларускамоўныя, выхавацельніца таксама. Мы выхавацелямі былі вельмі задаволеныя, яны вельмі добра размаўлялі. І матэрыялы, ўсё тое, што менавіта навучанне, як падрыхтоўка да школы, таксама ўсё па-беларуску было. То бок гэта было такое беларускамоўнае кам'юніці, менавіта ў 314 садку. І зараз гэта працягваецца? Я, на жаль, не ведаю, якая сітуацыя зараз, но я думаю, што працягваецца, таму што гэта фактычна адзін з нешматлікіх садочкаў, дзе рэальна размаўляюць па-беларуску. І яшчэ я не ведаю, ці захавалася гэта сітуацыя зараз, але ў той час там была загадчыца, якая была вельмі зацікаўленая ў тым, каб гэта зрабіць такой фішкай садка. У нас было вельмі шмат святаў, якія праводзіліся, і яна сама яшчэ заахвочвала гэта ўсякім чынам, каб там бацькі ўдзельнічалі, каб яны таксама там нейкім чынам узгадвалі пра традыцыі і так далей. Я так разумею, што тое, што дзеці беларускамоўныя, гэта быў свядомы крок бацькоў. Адразу, калі вы дзяўчыны зацяжарылі, вы ўжо ведалі, што вашы дзеці будуць беларускамоўныя. Так?
Ну, мы як бы самі беларускамоўныя. Наша сям'я на той час, як я зацяжарыла, складалася з 2 людзей, абодва яны беларускамоўныя, ну, адпаведна. Гэта было натуральным чынам. Ясна. А вы, дзяўчынкі, памятаеце, ну, ці можа мама вам падкажуць, якое было менавіта вось першае слово ваше па-беларуску? Ну, апроч там мама, тата. Моя кропелька. Ты сказала кропелька. Потому что, когда мама мне капала, я первое слово сказала кропелька. Ух ты, якое класнае слово кропелька. А ты, Ева, памятаеш? Не памятаю, памятаю толькі мама. Ты памятаеш толькі маму. Якое было першае слово у Евы? Ну, цяжка сказаць, у Евы ўсе словы былі беларускамоўныя, таму так цяжка нешта вылучыць. Мне прасцей было б сказаць, якое ў яе рускае слово было першае. Я дакладна памятаю, што адзін з такіх яркіх момантаў, калі яна здзівілася рускай мове свядома, гэта было, калі мы з ёй ішлі ў садочак, а насустрач нам ішла жанчына, і яна пыталася, як кудысьці прайсці, і яна пыталася па-руску, я ёй таксама па-руску адказвала, што вось за гэтым зданнем. А пасля Ева мне сказала: мама, а там што, і праўда водзяцца здані? Таму што яна рускай мовы, ну, не так, каб добра разумела, яна падумала, што я адправіла жанчыну ў нейкі дом са зданнямі. Навошта мама так зрабіла? Вось гэта было такое адно з першых вывучаных на рускай мове словаў. Міра, а вось часта цябе не разумеюць? Да, вельмі часто ў школе мяне не разумеюць. У школе, а, напрыклад, дзе-небудзь на вуліцы? Ну, на пляцоўках мяне не разумее ніхто. І што ты тады робіш? Ну, мне прыходзіцца крыху перакладаць. А ты пераходзіш на рускую мову? Не, я все... А як ты это Я робіш? пытаюсь патлумачыць, што такое беларуская мова. І як, напрыклад, ты гэта робіш? Вось, допустим, я цябе не разумею. Вось як бы ты мне патлумачыла? Я патлумачыла, што беларускі — это амаль што адно і тое ж, толькі крыху іншыя словы. І тады цябе ўжо разумеюць? Ну, не вельмі, но я, бывае, перакладаю ім. А ты, Ева, сутыкаешся з тым, што цябе могуць не разумець? Ты вось у жыцці, напрыклад, па-за сям'ёй, па-за школай, на якой мове часцей размаўляеш? Ну, цяжка сказаць. Но ў школе мяне ўсе разумеюць, но некаторыя адказваюць па-руску, але так разумеюць. А табе даводзіцца пераходзіць калі-небудзь на рускую мову? Ты свабодна ёй валодаеш? Так. Часам даводзіцца пераходзіць. Мне таксама. Табе таксама? Ну, бывае. А ў якіх выпадках? Ну, калі мяне не разумеюць, я пытаюсь вось проста патлумачыць, но гэта не атрымліваецца, я пераходжу на рускую, бывае. А вось вы рускую мову лічыце другой роднай ці ўсё ж замежнай мовай? Замежнай. Чаму замежнай? Таму што яна за мяжой ад нас. Таму што яна не... У яе ёсць сваё названне — Расія. А ты як А ў нас лічыш? Беларусь. Правильно. А ты як лічыш, Ева? Ну, я не ведаю, я не задумвалася пра гэта яшчэ. Добра, давайте я нагадаю нашим слухачам, што сёння госці жывога эфіра Еўрарадыё, беларускамоўныя дзяўчынкі Міра і Ева, іхнія мамы, Наста і Вера. І калі ласка, калі у вас ёсць пытанні да нашых гасцей, вы можаце іх задаваць пад відэастрымамі ў нашых сацыяльных сетках, у Фейсбуку, Аднакласніках і ВКонтакце. Калі ласка, я думаю, дзяўчынкі абавязкова адкажуць на вашыя пытанні, правда? Правда. Правда. Ну, супер. Скажите, а бывает такое, что вы сами не разумеете некие слова по-русски? Не, не бывае. То вы все по-русски разумеете? Я, ну, амаль што. Амаль што я бывае некаторыя рэчы не разумею, но я ўжо мне тлумачыць. А кто тебе тлумачыць? Мама? Не, соседи по парте. А ты, Ева? А так я все разумею. Ты так само все разумеешь? Ну, да, я амаль што ўсё разумею, тое, што не разумею, ну, я просто пасля задумваюся, там, якая частка ёсць, ну, як яно падобна на слова з беларускай мовы, тады разумею. Слухайце, а было апошнім, ну, вось, калі было апошні раз, калі вам казалі, а чаму ты размаўляеш па-беларуску? Бывае такое? Да. Бывает такое. И коли у тебя так пытались опошний раз? Ну, мне опошний раз пытались, когда я была на пляцовке. Да? И что, кто это был, хлопчик или девчонка? Ну, и хлопчик и девчонка. И что ты отказываешь на такое? Я отказываю, потому что у меня белорусская семья. А у тебя, Ева, бывает такое?
Ну, мяне давно пыталіся, не памятаю, як там, не памятаю. Я таксама не памятаю, калі мяне запытвалі. Дзяўчаты, як вы вось іх вучыце адказваць на такія пытанні, вось калі нехта так падыходзіць і кажа, вось чаму ты па-беларуску размаўляеш, калі вось нейкія, можа быць, ну, магчыма, там наперадзе, калі яны там будуць падлеткамі, будуць нейкія, можа, дыскрымінацыйныя такія моманты, калі будуць казаць там, вось, што вы там беларускамоўныя, ўсё ж у нас краіна больш рускамоўная. Вось як вы іх вучыце рэагаваць на такія нейкія выхады, захады? Я просто кажу, што трэба ўважаць і ту, ну, паважаць і ту мову. Малайчына. Каб не было такіх збояў розных моў. Ну, шчыра кажучы, пытанне нават не толькі такое паўстае. Часам, калі Ева яшчэ была маленькая і ў пясочніцы гулялі, часам пыталіся, адкуль вы прыехалі. Ці там вы прыехалі адтуль, а адзін хлопчык аднойчы сказаў: мама, яны па-руску размаўляюць. То есть ён думаў, што гэта мы размаўляем па-руску, а вот усе навокал размаўляюць па-беларуску. Нават такі быў казус аднойчы з намі. Ну, як адказваць на такое пытанне, мы, шчыра кажучы, не вучым. Таму што я думаю, што ў падлеткавым узросце яны ўжо самі для сябе вызначаць адказ на такое пытанне. А цяпер у нас большасць людзей вельмі мала хто задае вот у лоб табе такое пытанне, чаму ты размаўляеш. Можа быць, падумаюць пра сябе, але ніхто напрамую не спытаецца. Гэта вельмі рэдка здараецца. Бывае часта, што кажуць: там, ой, якія вы малайцы, што размаўляеце, але вось так, каб пыталіся, штосьці пра сябе падумаюць, так падумаюць дзівакі нейкія, але ну рэдка такое, што там чаму. Хаця бывае і такое, бывала і такое, што казалі там: ой, ну навошта вот вы там дзіцяці жыццё псуеце, ці яшчэ. Такая рэакцыя таксама бывала часам. Наста? Ну, я таксама такіх адказаў на гэтае пытанне не даю. Я хачу, каб Міра сама думала і вызначалася з гэтым пытаннем. Але проста гэта ўсё ідзе ад павагі да іншых людзей, ад павагі да сваёй мовы. Я не хачу, каб яна не паважала тых людзей, якія размаўляюць па-руску. І яны павінны паважаць нашу мову. Я думаю, што вось гэта ўсё з аднаго ланцуга пра павагу, пра тое, што тут так, у нас так, і гэта нармальна. Дзяўчаты, якія вось вы кніжкі апошні раз чыталі? Па-беларуску і па-руску, калі чытаеце? Раскажы, Міра. Я читаю «Коровка Мамаму». Яна на беларускай мове? Да. А пра што яна? Ну, про пригоди Мамаму. Цікавая? Это такая корова, якая весь час пригодами займається. Ну, не займається, а пригоди. Трапляє у пригоди? Да. Єва? Я апошні раз читала, ну я не памятаю, но вот читала Гарри Поттера недавно по-русски, а по-белоруску... Я так само читала Гарри Поттера. А я забыла еще уже, коли читала. Эллу, А, да, я читала «Элла и сябры». Гэта вельмі добрая перакладная кніжка з фінскай мовы, пераклад Алены Козловай, цудоўная кніжка, просто ўсім толькі магу параіць прачытаць. Дзяўчаты, а хапае ўвогуле беларускамоўнай літаратуры для дзяцей, вось для дзяўчынак такога ўзросту, як вашыя? Ну, мастацкай літаратуры зараз хапае, в прынцыпе, так, ну, там дзе аповеды, перакладная літаратура, і яна ёсць. Але мне не хапае для малодшых дачок кніжак больш інтэрактыўных, з заданнямі, размалёўкі, вось гэтага мала. Мне здаецца, што і не хапае, таму што хацелася б ўсё ж такі, ёсць пэўныя кнігі вельмі якасныя, таксама перакладных шмат кніг, якія б хацелася і па-беларуску прачытаць, але іх па-беларуску няма. А ёсць і вельмі добрыя кнігі, напрыклад, пра караля Мацюса у перакладах Марыны Шоды. Яны перакладзеныя ўсе на беларускую мову. І, ну, ёсць як бы што пачытаць, але хацелася б болей ўсё адно. Мы так само читаем «Король Мацюс». Добрая кніжка, правда? Скажите, а ходите вы, девчонки, на концерты? Я, да. Ну, ты, конечно, ходишь, у тебя тата-музыка. Не, я не только на такие концерты хожу. Не только на татовый? Ну, а расскажи, на каком концерте ты опошний раз была, что тебе там удивило? Я была на концерте, это Великдня у нас у школе проводился. А на концерте, например, поза школой? Поза школой, ну, я только на татовом концерте, кроме этого Великдня. А ты, Ева, где была?
Я была на Дні волі на канцэрце. Што табе там больш за ўсё спадабалася? Каго ты чакала, каб вось паслухаць выступ? Ну, там я, там амаль што нічога не чуваць было, тому што я там ззаду была, там дрэнна Сустрэла чуваць сяброў, было. заняліся гульнямі ў снежкі, так што Ясна, там было але чым ўсё адно добра бавілі час. Мы перарываемся зараз на невялікую паўзу. Прабач, калі ласка, Міра, добра. Зараз пасля навін мы працягнем нашу гутарку. Добре. Звили давно гнізда лелеки і близькі мої, стали далекими, вклеєні фото на пам'ять, наступний альбом. Хлібом одним ситі й напоїні часом. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. Сёння ў Мінску абмяркоўваюць прававыя аспекты адмены смяротнага пакарання. Працоўная група нацыянальнага сходу сумесна з Саветам Еўропы праводзіць адмысловы круглы стол. У гатэлі Еўропы сабраліся міжнародныя эксперты, прадстаўнікі Канстытуцыйнага суда, Міністэрства юстыцыі, генпракуратуры, няўрадавых арганізацый. На мерапрыемстве разгледзяць альтэрнатыўныя меры пакарання, еўрапейскую практыку, што да смяротнага пакарання, сусветныя тэндэнцыі, узаемасувязь паміж смяротным пакараннем і ўзроўнем злачыннасці. Як вядома, наша краіна адзіная ў Еўропе, у якой існуе смяротнае пакаранне. У Расіі вучань з ножом напаў на настаўніц і школьніц, падпаліў свой клас. Яму 17 год, ён спрабаваў пасля гэтага скончыць жыццё самагубствам. Пацярпелі 4 чалавекі, уключна з нападнікам. Starbucks на дзень закрые 8 тысяч кавярняў у США з-за расавага скандалу. У гэты дзень будзе праведзены інструктаж персаналу на тэму недапушчальнасці расавых забабонаў. На мінулым тыдні адбыўся скандал у Філадельфіі. Работнікі кавярні выклікалі паліцыю, каб выправадзілі 2 чарнаскурых мужчын, якія за столікам чакалі сябра, пакуль той зробіць замову. Кіраўнік кампаніі Кевін Джонсон сустрэўся з 2 выгнанымі і перапрасіў іх. Дзень зачыненых дзвярэй абыдзецца кампанію $20 мільёнаў страчанага прыбытку. У сераду 18 красавіка, то бок ужо сёння ўвечары сустрэнуцца Батэй, Гродзенскі Нёман, Брэсцкая Дынама і Магілёўскі Дняпро. Гэта будуць першыя паўфінальныя паядынкі футбольнага Кубка Беларусі. Першы матч у 18:45, другі ў 20:45. Транслюецца па Беларусь 5. Святлана Адзінец, служба інфармацыі і Еўрарадыё. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Яшчэ раз усім прывітанне, гэта па-ранейшаму жывы эфір Еўрарадыё. Тут Маша Калеснікава, і ў мяне сёння цудоўная кампанія. Гэта беларускамоўныя дзяўчынкі Міра і Ева, і іх мамы Наста Чарнова і Вера Зядок. Прывітанне яшчэ раз. Прывітанне. Ну, мы вось у нашым папярэдняй часы размовы гаварылі пра тое, што вы абедзве былі на Дні волі. Так? Так. А вось што вам больш за ўсё спадабалася? І што гэта ўвогуле за такі дзень волі? Дзень волі – гэта калі людзі збіраюцца адзначаць свята. А што гэта за свята такое? Это свята, калі можна рабіць все, што захочаш. Класнае якое свята. Ева, а ты што дадасі да мірных словаў? Што за дзень волі? Ну, гэта дзень... Я забылася. Гэта дзень, да, свята ўсіх беларусаў. Так. Ладно. Добра. Гэта цяжкае пытанне. Ну, чаму цяжкае? Гэта дзень волі. Некалі даўным-даўно была вечная Беларуская Народная Рэспубліка, так, першая такая самастойная незалежная беларуская дзяржава. І мы вось зараз святкавалі падчас дня волі яе стагоддзя. А ёсць яшчэ раданіца. Ёсць Рада. А у мяне сестра Рада. Рада, так, прыгожае імя. Раданіца і Рада. Слухайце,
Як вы ўвогуле кантактуеце са сваімі, напрыклад, бабулямі, дзядулямі? На якой мове вы з імі размаўляеце? Я размаўляю на беларускай. Мяне разумеюць бабуля і дзядуля, акрамя прабабулі, таму што яна ўжо старенькая вельмі. Яна не разумее па-беларуску? Не вельмі. Сур'ёзна? Не вельмі. Яна размаўляла на рускай мове толькі? Але ты ўсё адно знаходзіш выйсце, правда? Я таксама так думаю. А ты, Ева? Я размаўляю па-беларуску, але моя бабуля дрэнна чуе, таму часам трэба перакладаць на рускай, таму што яна не вельмі добра разумее, не вельмі добра чуе, а так па-беларуску. А вось калі, напрыклад, вы ходзіце на нейкія спаборніцтвы, на нейкія там кружкі, ці, напрыклад, ідзеце ў краму, там у вас ёсць нейкія вось праблемы з разуменнем? Вам не кажуць, девочка, что ты хочешь, не? Мне так кажуць, бывае. Бывае? Ну да, бывае, калі мяне не разумеюць. І ты зноў пачынаеш тлумачыць? Я пачынаю тлумачыць, што такое, напрыклад, прывітанне, как дела, як справы, і я пачынаюся пераводзіць гэта на рускі. А калі кажуць, ты кажаш, а мне, калі ласка, кілаграм цукерак, а табе кажуць, з чаго кілаграм? Бывае такое? Ну да, я бывае перакладаю кілаграм канфет. Я просто по-беларуску размаўляю, я вось так адказваю. Ага, малайчына. А ў цябе Ева было такое? Таму што я не ведаю, як гэта па-іншаму перакласці. Ева? Я раней размаўляла па-беларуску, але мяне ніхто не разумеў, таму я заўсёды ўжо перайшла на рускую мову ў краме. У краме. А вось з вашымі сябрамі, у вас кола сяброў якое? Больш беларускамоўнае? То бок такія ж дзеці, як вы, ці ёсць розныя сябры? Розныя. Розныя? А ў мяне, розныя, але больш беларускамоўных. У мяне таксама. Таму вам прасцей у стасунках? Ну, да. Так. Слухайце, ведаеце, нам тут напісалі пару каментароў. Аліна Стефанович піша: «Мір і прывітанне ад Янці Стефанович». Яны, бачыш, зараз таксама нас глядзяць. Вось, яшчэ Алей Славінскі піша, што вы разумніцы, а Святлана Курс напісала: «Дзяўчынкі і малайчынкі, так трымаць, вас вельмі прыемна слухаць». Ой, здорово, нам таксама вельмі прыемна, асабліва ад Святланы. Так, я нагадаю, сябры, дарэчы, што сёння мы размаўляем пра тое, як гэта быць беларускамоўным дзіцем у Беларусі. Калі ласка, калі у вас ёсць пытанні, пакідайце іх пад нашымі відэастрымамі ў Фейсбуку, ВКонтакце і в аднакласніках. Нашыя суразмоўцы адкажуць на любыя пытанні. Гэта так. Дзяўчынкі, вось вы ўжо думаеце пра тое, кім бы вы хацелі стаць, калі вырасціце? Я пакуль не вельмі ведаю. Але, вось, якія ў цябе думкі прыкладна? У мяне думкі прыкладна ці спявачкай, ці лекарам жывёл, ці проста лекарам. Ты любіш жывёл? Вельмі. А у цябе ёсць нейкая хатняя жывёлка дома? У мяне ёсць цэлых 3. 2 рыбкі, петушкоў гэта. Самка і самец. І кошка Кава. Кава яе завуць? Да. Класна. Яна колера кавы. Класна. А спяваць, якія ты песні любіш? Я люблю беларускія. Напрыклад, твоя самая любимая песня по-беларуску? У меня есть 2 самых любимых песни. Это «Айова» на русском, «Пульсом бьет бит». Как называется? «Айова» «Пульсом бьет бит». «Пульс бьет бит». И «Бежи» это Курт Нави, да. Я просто краху забыла, как называется Курт. Ева, твоя чарга, ты кім хочаш стаць, уже думала? Да, я думала, я хочу стаць альбом-мадэльерам, або адкрыць кавярню з сяброўкай сваёй лепшай. Но яшчэ я хочу стаць кіназоркай. Вау! Ты ходзіш у нейкую тэатральную студыю? Да. Раней хадзіла, но пасля там толькі для старэйшых класаў, таму я перастала хадзіць. А потым зноў пойдзеш, калі ўжо будзеш у старэйшых класах? Не ведаю, напэўна. А якая ў цябе любімая кіназорка зараз? Джонні Депп і Зендая.
Здорово. Так, яшчэ кавярню ты хочаш адкрыць сваю? Яна будзе беларускамоўная кавярня, там будзе гучаць беларуская музыка. Ну, я таксама думала. Наогул планы такія, што яны з сяброўкай Веранікай адкрыюць кавярню ў Парыжы, конечно. Можа быць, яна і беларускамоўная будзе, але вядома ўжо, што гэта будзе ў Францыі дакладна. Класна. Дзяўчынкі, а вы любіце вандраваць? Я вельмі люблю. Я люблю там разводить костер. Я летом поеду у вандровку. По Беларусі? Да, у наши белорусские лясы. Мы будем какие-нибудь эксперименты ставить. А якія? У лесе. Ну, мы поколе с моими сябрами не продумали. Ева, ты любіш вандраваць? Так, люблю. Па Беларусі гэта вандроўкі ці па свеце? По свете. Па свеце? А якая краіна табе зараз пакуль больш за ўсё спадабалася з тых, дзе ты была? Италия, напевно. Італія. Так. Ну, я не была у Франции, но я хочу в Францию. Может быть, она мне так само сподобается. Здорово. Так. Яшчэ што ў нас тут такое мы з вами не заўважылі? Тут у нас вось, акурат Святлана Курс нам задала пытанне пра то, якім вы хочаце стаць, але вы ўжо пра гэта адказалі, правда? Правда. Несколько секунд назад. Дарэчы, як вы плануеце лета правесці? Вы ўжо думалі пра гэта? Будзеце ў летніку, можа, спачатку ў школе? Я, может, до дедули буду ходить у летнику в школе. А может, я поеду в вандровку. Ну, эту вандровку я где-то поеду. А летом я еще буду ездить до бабули. А бабуля ў вёсцы жыве недзе? Да не, на ледзішча ў Бараўлянах. Я таксама жыву ў Бараўлянах, але не на ледзішчы. Можа, там з табой сустрэнемся. Ева, ты як плануеш правесці лета? Ну, я поеду ў летнік, але гэта летнік з ангельскай мовы, не школьны. Ну і яшчэ у Турцыю летом. Класныя планы. Мамы, дзяўчаты, так? Ну, увогуле, вось лёгка гэта трымаць як бы ўсё у руках у плане вось мовы, так, калі ўсё ж наваколле размаўляе збольшага па-руску і ўсё увогуле мы жывём ўсё ж больш у рускамоўнай краіне. Вось як вам удаецца так вось абмяжоўваць і захоўваць вось чысціню мовы? Усе ж вашы дзеці вельмі добра размаўляюць па-беларуску, практычна без русізму. А мы нічога адмыслова для гэтага не робім. Мы проста самі размаўляем, і Ева з намі размаўляе, і гэта, напэўна, адзіная магчымасць. Я не думаю, што наогул трэба нешта абмяжоўваць. І тое, што ў іх ёсць дзеткі ў класе рускамоўныя, якія таксама хочуць, магчыма, проста яны прыйшлі туды таму, што ў школе, калі яна не беларускамоўная, вельмі мала гадзін для беларускай мовы. І тыя дзеці, которые не ў беларускамоўныя, яны проста маюць праблемы з тым, каб яе там дзесьці вывучыць. Таму гэта добра, што нават і рускамоўныя дзеці прыходзяць проста, каб хаця б трошкі дзесьці мова там зачапіла за вуха. А я не думаю, што трэба штосьці абмяжоўваць нам, нейкія адмысловыя меры прымаць, і не думаю таксама, што мы жывем у такім ужо рускамоўным свеце, таму што дзеці сталеюць вельмі рана з гаджетамі, яны вельмі рана вучацца таму, што такое інтэрнэт, у іх ёсць допуск да любых практычна інфармацыйных ресурсаў, і таму, калі ты жадаеш, што ты можаш камунікаваць са сваімі раўналеткамі на англійскай мове, фактычна сёння перашкод ніякіх гэтаму няма. Наша Ева вучыць кітайскую мову, я думаю, што магчыма яна калісьці спатрэбіцца ў жыцці, гэта добра, калі яна наогул для любога чалавека добра, і гэта вялікі плюс, каб ён ведаў больш мову. Таму ніколі не трэба зацыклівацца. Тут няма такога выбара, што або адна мова, або другая. Я як перакладчык лічу, што чым больш у чалавека моваў, тым больш яго магчымасцяў у жыцці, тым багацейшы ягоны ўнутраны свет. І проста для ўсіх і людзей, і дзяцей, і дарослых, якія жывуць у свеце, дзе больш моваў, гэта проста паляпшае таксама іх магчымасці для разумення чужой мовы, таму што нашы дзеці, якія выраслі ў беларускамоўнай сям'і, але ў рускамоўным асяроддзі, яны нашмат лепей схопліваюць, напрыклад, блізкія мовы на кшталт украінскай ці польскай. У Евы няма такой праблемы разумець польскую ці украінскую мову, калі мы ездзім у гэтыя краіны. У той час, як дзеці, якія выраслі вось у такой маналітным асяроддзі, адна мова, руская мова, зразумела, што ім трэба гэту польскую там вучыць, я не ведаю, пачынаючы з падручніка. Таму я ў гэтай сітуацыі толькі плюсы бачу і наогул не бачу нейкай, ну, конечно, хацела
хацелася б, каб дзяржава больш рабіла высілкаў са свайго боку, таму што як-ніяк мы ўсё ж такі таксама плацім падаткі, а фактычна зараз мы знаходзімся у сітуацыі такой ледзьве не нацыянальнай меншасці. Але гэта ўжо іншае пытанне, а як бы так для нашых дзяцей іх нейкім асаблівым чынам апякаць, я шчыра кажучы, не бачу неабходнасці. Я толькі за тое, каб яны валодалі і адной, і другой, і трэцяй, і пятай, і чым больш, тым лепш. Наста? Я на 100% згодна з Верай, правда. Я ніяк не абмяжоўваю, не раблю спецыяльныя ўмовы для дзіцёнка. У нас в краіне так людзі размаўляюць на 2 мовах, і гэта звычайна натуральна. Але калі Міруша толькі нарадзілася, я вельмі хвалявалася, пужалі, што будзе блатаніна, яна будзе размаўляць проста на трасянцы. І атрымліваліся такімі перыядамі, што калі дзіцёнак яшчэ зусім малы, ён толькі са мной, у нашай сям'і круціцца ў асноўным, то яе чыстая мова, беларуская. Потым, калі чым больш яна пачынае мець стасункі з соцыумам, з дзеткамі на пляцоўцы, пачынаецца блатаніна, і гэта недзе там 3 гады. І калі ўжо такі школьны ўзрост, гэта ўсё размяжоўваецца па 2 мовах, і яна добра ўжо вылучае, дзе руская, дзе беларуская, можа лёгка пераходзіць з адной на другую. Ну, Ева і Міра, а ўвогуле было такое, што нейкія дзеці слухалі вас, настолькі захопліваліся тым, што вы так цудоўна размаўляеце па-беларуску, што хацелі потым, так як і вы, бралі з вас прыклад, а? Ну, такое вельмі рэдка са мной было. Бывае? А нейкая дзяўчынка казала табе калі-небудзь: як ты здорава размаўляеш, мне б таксама так хацелася. Так. Бывае. Ева? Один раз всего лишь, правда, что... Ну, я не памятаю, але, здаецца, не было такого. То бок прыкладам пакуль ты яшчэ не стала ні для каго? Не стала. Ну, але я думаю, ўсё адно у вас яшчэ ўсё наперадзе. Ну да, это может быть. Ну што ж, дзякую вам вялікі, што вы знайшлі сёння час завітаць да нас на эфір. Вам спадабалася ў нас тут? Вельмі. Вельмі? Гэта у вас такі першы досвед размовы на радыё? Да не першы. Не першы? У мяне не першы. Ага, а ты ўжо была на радыё, Да. так? І ўжо таксама давала інтэрв'ю. Ну, інтэрв'ю даваць гэта не страшна ж, правда? Так. Это не такая, не конец света. Ева, не страшна? Не, ну я давала ўжо. Ты таксама. Не памятаю, колькі разоў, но давала. Ну, класна, бачыце, беларускамоўныя дзеці, гэта дзеці рэдкія, таму ўсё ж ім мікрафон заўсёды ў рукі. Добра, дзякую вам вялікі, што прыйшлі. Я вам жадаю, каб вы добра адвучыліся ўжо зусім хуценька гэты час прайшоў, так, і ўжо было лета, свабода, канікулы хутчэй. Вось, дзякую вам, мамы, таксама, што прывялі да нас дзетак і што такіх цудоўных дзяцей выхоўваеце. Всё, я думаю, што калі-небудзь мы яшчэ сустрэнемся ў гэтай студыі, правда? Дамовіліся? Так. Клас. Все, дзякую вам вялікі. Дзякуй вам, і вельмі смачны бярозавы сок. Я нагадаю, сябры, што сёння наш эфір быў прысвечаны беларускамоўным дзецям у Беларусі. Міра і Ева нам распавялі пра тое, як гэта размаўляць па-беларуску сярод дзяцей, якія не заўсёды размаўляюць па-беларуску. Пры мікрафоне была Маша Калеснікова. Усяго найлепшага.